Хадзіла я ў лес, ідзеш, нікога няма, а збоку ёлкі варушацца. Быццам нехта ідзе. Потым расказваю суседцы, а яна. Так это той, который павесіўся ў лесе, ходзіць, спакою не знаходзіць. Сусед грыбы збіраў, кажа, ну невозможно, за руки хапае. А я думаю, цікава, хто это за руки хапае. А потым сама паехала грыбы збіраць. 2 разы ездзіла, месца такое прыгожае, бор такі, сунічнік. Збіраеш гэтыя грыбы, а адчуванне, што нехта перад табой паспявае іх пакратаць. Уцякла я, так і засталіся тыя зрэзаныя грыбы і ляжаць. Думаю, ну навошта мне з табой звязвацца? Мы потым з суседкай гаварылі, кажа, ходзіць там нейкі дурань, лазіць, сядзеў бы ўжо дзе-небудзь, нікога б не чапаў. Неспакойныя душы жывёл, людзей бадзяюцца па нашым свеце. Ой, глядяць. Бррр, што гэта? Дзе ты гэта брала? Ой, ты ведаеш, гэта з этнаграфічных архіваў. Нябожчык, значыць, грыбнікоў за рукі хапае. Ну і жах. Але я б не паверыла. Ну, раскажы мне, чаму ты не паверыла? Трошку абсурд гэтай гісторыі. Колькі я была ў лесе, ніхто за рукі не хапаў, нейкія там духі не гойсалі. Пужалка проста нейкая. Ты думаеш, у лесе не вешаюцца людзі? Вешаюцца, але нейкія гэта забабоны. Хаця не хацела б я гэта пачуць, начуючы ў лесе. Не хацела б. Так, асабліва побач з гэтымі ёлкамі, так? Ты ўвогуле калі-небудзь адчувала што-небудзь містычнае ў лесе? Слухай, не ведаю, наколькі містычна, але было аднойчы, здаецца, і мясцовасць была знаёмая, але так ужо цёмна-цёмна было, і хадзіла, ну, ведаю, што літаральна 3 хвіліны, хадзіла, можа, хвілін 40, ледзь выйшла на то месца, дзе трэба было. Ого, у мяне было таксама нешта дзіўнае, але хорошае. Не ведаю, наколькі это містычнае, быў, карацей, час, калі штодзень хадзіла ў ягады, ў грыбы. Дык вось, пасля таго, що доўга прыходзячы ў лес, я так фізічна адчувала, як ён мяне вітае, скажам. Прыходзіш, азіраешся і такая адчуваеш, ты дома. Такое адчуванне, што ты заўсёды належала да гэтага месца. У народнай свядомасці мяжа паміж светам людзей і іншым светам вельмі тонкая, і лес – гэта галоўнае месца, дзе гэтыя светы перасякаюцца. Атрымліваецца, што збольшага беларусы літаральна жывуць побач з мяжой між тым і гэтым светам. І гэта вельмі натуральна. Беларусь – адна з самых лесістых краін Еўропы. Любая земля, якую кідаюць недагледжаныя, любы луг, любая кінутая вёска і любыя могілкі непазбежна, рана ці позна пераўтвараюцца ў лес. І гэта ўжо не містыка, а працэс паслядоўных змен у часе альбо сукцэсіі. Пасля сыходу людзей спачатку на былым полі з'яўляюцца травы, потым кустоўе, напрыклад, верба ці шыпшына. Праз некалькі дзесяцігоддзяў вырастаюць бярозы і асіны, а яшчэ пазней іх зменяць больш ці невынослівыя пароды дрэў, клёны, грабы ці дубы. Напрыклад, у Беларусі ёсць месцы, дзе лес літаральна паглынуў чалавечае паселішча, ну як на тэрыторыі Палесі з-за адсялення і радыяцыі, але не толькі. Гэта, дарагія слухачы, была наша першая гісторыя пра беларускі лес і яго духаў. І іх мы назапасілі яшчэ многа. Сёння вы слухаеце падкаст зялёнага партала пра беларускую готыку, які выходзіць пад назвай «Містычная Беларусь». З вамі Ганна Галанец і Алена Вахрамеева. У мінулых выпусках мы разбіраліся, ці ходзяць па зямлі русалкі і як містэрыя купальня звязана з тагасветным святлом. Мы гаворым пра тое, як людзі традыцыйна разумелі прыроду і чаму ў іх светаглядзе так шмат агульнага з сучаснымі зялёнымі каштоўнасцямі. Нечакана, так? Паслухаць мінулыя выпускі можна, націснуўшы ў правым кутку відэа. А сёння мы пагаворым пра лес і яго рэальных і містычных уладароў. Як мы абмяркоўвалі вышэй, сярод іх ёсць нябожчыкі. Дык вось, наступная гісторыя запісана ад лесніка з Віцебшчыны. Пайшоў ён напрыканцы кастрычніка на могілкі да сябра, што памёр прыкладна 40 дзён таму. Сабака пабег следам. Ляснік ісці дадому, а выходзіць назад да тых самых могілак. Так некалькі разоў. Пайшоў у іншы бок, апынуўся каля нейкага балота, якога ў сваім лесе ніколі не бачыў.
Пасярод балота астравок, на ім ёлкі, бярозы, а за ім нейкі зусім незнаёмы лес. Але ён выбраўся, праўда, спачатку упаў у ваду ў балоце, зноў вярнуўся на могілкі і такі знайшоў дарогу дадому. Жонка вельмі здзівілася, убачыўшы яго мокрым па пояс, бо не было дзе так намачыцца. Балота, дарэчы, тое яны болей так і не знайшлі. Але вось бачыш, таксама кажуць, быццам духі памерлых і ёсць сапраўдныя ўладары лясной прасторы. І вядуць людзей у блуд, прычым выбіраюць тых, хто добра разбіраецца ў лесе, леснікі, паляўнічыя, грыбнікі, вот нібыта паказваючы ім, што усе мы ведаем, хто тут насамрэч галоўны ў лесе. Навукоўцы даследуюць феномен блукання, калі чалавеку здаецца, што ён ідзе проста. У 2009 годзе нямецкі даследчык Ян Суман правёў эксперыменты ў лесе, пустэльні і адкрытым полі і высветліў, калі чалавек губляе сонца, месяц альбо іншыя арыенціры, ён пачынае міжволі збівацца з курсу. У яго эксперыменце людзі былі ўпэўненыя, што ідуць проста наперад. Некаторыя удзельнікі, якім завязвалі вочы, 50 хвілін апісвалі невялікія колы і нават не падазравалі, што ходзяць вакол аднаго месца. Так што ў аснове гісторыі пра блуд можа ляжаць вельмі чалавечая асаблівасць. Мы значна горш арыентуемся ў прасторы, чым здаецца. Ёсць версія, што чалавек кружыць праз фізічную асіметрыю цела, напрыклад, таму што адна нага карацейшая за другую, ці мацнейшая. Аднак Суман не спраўдзіў гэтую гіпотэзу. Ён выказаў здагадку, што людзі пачынаюць хадзіць па крузе, калі іх унутранае адчуванне прамой дарогі скажаецца выпадковымі памылкамі у дотыку, раўнавазе ці прастаровым успрыманні. Невялікія памылкі прыводзяць да выпадковых блуканняў, а больш значныя да хаджэння па колу. Канешне, хочацца пажартаваць, што блуд быў не лясны, а самы звычайны, і што тут ключавая жонка, якая верыфікавала здарэнне. Лена, вот няма ў табе веры ў вышэйшыя сілы, Ганна, пасля мінулага выпуска пра русалак я паразбіралася, пачытала троху гісторый перад запісам. Там такое ёсць, што цябе пасмяшыць. Адзін мужык заснуў у лесе падвыпіўшы, а прачнуўся са знятымі шкарпэткамі і ўсім сказаў, што гэта лесавік. Але ведаючы вясковыя норавы, то не здзіўлюся, калі гэта былі суседзі, каб напужаць яго, каб болей не піў. То, магчыма, часам духі лесу і блуд былі такімі казламі адпушчэння, тыпу у любой незразумелай сітуацыі вінаваты блуд. Беларускі даследчык таямнічых з'яў праз прызму этнаграфіі Ілья Бутаў вывучае феномен блукання і блудных месцаў з народных традыцый. Ён выявіў, што са 100 знойдзеных ім апісаннем блуду у 21 выпадку прычынай называюцца чэрці або нечысцікі, у 16 лясун ці лесавік, у астатніх розныя праявы нечыстай сілы. Пра чорта ці нячыстую больш кажуць на захадзе краіны, а пра лясных духаў на ўсходзе. Многія, хто распавядаў, што блукалі ў лесе, казалі, што гэта пачыналася пасля таго, як яны пераступілі паваленае дрэва. Дрэва ў ненармальным для яго стане з вывернутым карэннем альбо вываратак. Тлумачэнне гэтага павер'я можа быць заснавана на вядомым магічным прынцыпе аналогіі. Калі ты ўступіш ва ўзаемадзеянне з прадметам, які прыняў нейкі ненатуральны стан, то і ты сам патрапіш у ненармальны стан. Або іншае, віхор, які стаў прычынай падзення дрэва, мог звязвацца з нячыстай сілай, а само дрэва-выварацень становіцца мяжой паміж нашым і тым светам. Дарэчы, старыя гіганцкія дрэвы мелі вялікую сілу. Зараз для навукі яны гэтак званыя ключавыя аб'екты экасістэмы, а даўней яны былі святымі дрэвамі і нават адыгрывалі ролю дарадцаў, у якіх можна было папрасіць дапамогі. Глыбокая пашана да старых вялікіх дрэў спрычынілася да стварэння вакол іх свяшчэнных гаёў, папярэднікаў сучасных лясных запаведнікаў. Таму не дзіўна, што месца гібелі такога дрэва таксама мела моц.
Цікава, што ў беларускіх гісторыях чалавек раптам губляецца ў месцы, якое, здавалася б, добра ведае. Ну вось, як можна згубіцца там, дзе ўсё знаёмае? А вось так, ідзеш і ловіш сябе на думцы, тут гэтага дрэва не было, і сцежкі гэтай не было, і ввогуле ўсё выглядае неяк не так. І што цікава, такіх гісторый у архівах сотні. Людзі губляюцца не ў незнаёмай пушчы, а літаральна каля ўласнай вёскі. Ідуць па знаёмай сцежцы і раптам перастаюць пазнаваць мясцовасць, круцяцца па коле, выходзяць на тое самае месца, альбо бачаць тое, чаго насамрэч няма. Мне здаецца, гэта цікава не толькі як містычная гісторыя. Бо тут узнікае пытанне, чаму людзі ўвогуле так часта губляюцца ў лесе? І чаму гэта адбываецца нават з тымі, хто гэты лес ведае ўсё жыццё? І вось тут пачынаецца самае цікавае, мне здаецца. Павінны быць навуковы адказ на гэта. Мне таксама так здаецца. Так, мы вось тут гаворым пра фальклор, але... Ну, так, у міфалогіі ёсць уладары лесу, лясун, гаспадар дзікіх пустэльняў і апякун усіх звяроў і птушак. Ён паходзіць з паганскай дэманалогіі. Але павінна быць і навуковае нейкае тлумачэнне. Сапраўды, ёсць і навуковае, і фальклорнае тлумачэнне з'явы блуда. Як лічаць псіхолагі і нейрабіёлагі, у чалавека ў стане стрэсу і панікі радыкальна звужаецца ўспрыманне. Гэтая з'ява ў навуцы называецца эфектам тунэльнага зроку. У такім стане чалавек перастае пазнаваць нават знаёмыя месцы. Пні здаюцца фігурамі, прасветы паміж дрэвамі ашукваюць позірк. Мозг працуе на максімальнай хуткасці, але апрацоўвае інфармацыю павярхоўна. Гэта прыклад таго, як страх прымушае мозг дамалёўваць пагрозы там, дзе іх няма. Іншае пытанне ў тым, ад чаго ж чалавек так баіцца. Напрыклад, старажытныя людзі верылі, што ўсё вакол адушаўлёнае. Калі ў дробным хмызняку мог жыць дробны дух, то ў гіганцкім дрэве, відавочна, пасялілась моцная магутная істота. Культ дрэў, дэндралатрыя, існаваў практычна ва ўсіх старажытных народаў. Старажытны дыялог нашых продкаў з сіламі прыроды працягваецца і па сёння. Лес успрымаецца як супольнасць жывых душ. Апроч таго, дрэва было свайго кшталту мадэллю сусвета. Ва ўяўленні старажытнага чалавека сусвет быў падзелены на 3 ярусы: падземны свет, свет людзей і свет багоў. Вялікае дрэва было ідэальнай, бачнай вокам мадэллю гэтай будовы. Карані у царстве мёртвых і продкаў, ствол тут, у зямном свеце, крона ў нябёсах, да сонца і багоў. Дрэва ўспрымалася як вертыкальная вось, аксіс мундзі, якая літаральна сшывае і ўтрымлівае разам увесь сусвет. Цыклічнасць жыцця дрэва заварожвала. Увосень яно памірала, скідваючы лісце, а ўвесну літаральна ўваскрэсала з мёртвых. Для старажытнай свядомасці гэта было відавочным доказам перараджэння і перамогі жыцця над смерцю. О, вось ідэя таго, што ў хмызняках маленечкі дух, а ў вялікім лесе існуе ажно цэлае асобнае боства, асабліва цікавае. Вось са свежага ў мяне ёсць зусім магічная гісторыя. Слухай, пра лешых, што гавораць, видзелі, гэта брахня. Людзі адзін аднаго страшчаюць, і нічога небяспечнага для іх няма. І той жа інфармант расказвае. Стаяць у лесе 2 дрэвы, заходзіш між імі і чуеш ззаду нехта дыхае. Вось проста ў патыліцу дыхае, абыходзіш, нічога няма. Але не кожны раз так. Нібыта ёсць, а нібыта няма, як цень мільгае такая. Прычым яна не чапляецца ні за дрэвы, ні за што. Дык а што ён робіць гэтыя цені? Яны добрыя ці злыя? Вось наш інфармант кажа, што не добрыя і не злыя, у іх свае задачы. Гэта істота нейкага зусім іншага свету. І гэтых істот тут людзі ўжо падзялілі на лешых, дамавікоў, на астатнія, а яны жывуць на зямлі і для нас небачныя. І тыя, хто не бачыў, не павераць. А тых, хто здольны ўбачыць, вельмі мала, іх можна адрозніць па вачах, і іх завуць ведзьмакамі. Цікава, што гэта чалавек, які расказвае, кажа, што бачыць гэта толькі ведзьмакі і што іх можна пазнаць па вачах. Я па вачах не заўсёды магу пазнаць нават ці праўду, кажа чалавек. Ну так, я таксама. Это цікава. Бываюць, канешне, людзі з пужаючымі вачыма, але мне больш спадабалася, ведаеш, яго ідэя наконт таго, што лешых не існуе, і людзі ўсе выдумалі, але духі існуюць. І гэта такая няпэўная дваіснасць, которая апісаная, напрыклад, у фільме пра Палессе, які выйшаў у 90-х. Говорят, никогда не водились лешие в Полесье, но в одной заветной тетрадке
Мы нашли заговор от лесуна. Ходжу по лесам, ходжу по кустам, и по мхам, по болотам, по гнилицам, по черницам, по малинам. Куды не ходжу, ніколи не блужу. Сонце на сонцу, месяц на месяцу, при чистых зорках, при вечерних зорах. Ходжу, не блужу, а тебе, лесный хозяин, покорность отдаю. От меня, раба, отшатнися, у березу обернися. Амін. Бачиш, лясун як би не існує, але малітвачка ад яго запісаная ў сшытку. Амінь. Мне здаецца, што это такая традыцыйная ідэя пра тое, што магіі як бы няма, але ніколі не ведаеш і на ўсялякі выпадак трэба берагчыся, бо ў лесе ёсць нябачныя жыхары. І атрымаецца нешта накшталт пытання, дык а хто ў лесе уладар? Хто валодае лесам? Пэўна, ўсё ж такі не толькі лясун, такі гаспадар у лесе, і не толькі лясгас, як бы мы зараз. Дарэчы, сапраўды гэта вельмі сучасная думка. Мы прывыклі гаварыць пра права людзей на горад, пра тое, што ў розных групаў ёсць права карыстацца агульнай прасторай. Дык ты кажаш, што ў традыцыйнай культуры лес ніколі не быў пустой тэрыторыяй. Там ужо нехта жыў? Ну, вось атрымліваецца так, што на гэтай прасторы агульнай для ўсіх нехта жыў, хаця не абавязкова лешы ў літаральным сэнсе, але сам лес успрымаўся як такая прастора, у якой ёсць пэўная суб'ектнасць і дзе чалавек дакладна не гаспадар. Строга гаворачы, логіка такая. Даўней гаспадаром леса быў лясун, у 20 стагоддзі гаспадар лесу лясніцтва, а ў 21 стагоддзі людзі абмяркоўваюць, ці можа ўвогуле нехта быць гаспадаром лесу. Гэта ўжо цікавае пытанне. Яшчэ 150 гадоў таму, а гэта змена 5-6 пакаленняў, беларус, заходзячы ў пушчу, падпарадкоўваўся не лясному кодэксу, а непісаным законам звычаёвага права і міфалогіі. Лес успрымаўся як чужая небяспечная тэрыторыя, дзе ўлада чалавека заканчвалася, а права на прастор належала міфічным істотам. Зараз пытанне пра права на лес вырашана адназначна. Ён належыць грамадству, а дакладней дзяржаве. Лес цалкам пазбаўлены містычнага статусу, падзелены на лясніцтва і лясгасы, а кожнае дрэва, высечка ці пасадка кантралюецца дзяржаўнымі органамі. Звычайны чалавек мае законнае права на так званае агульнае карыстанне лясамі. Гэта значыць, што кожны можа вольна і бясплатна знаходзіцца ў лесе, збіраць грыбы, ягады, лекавыя расліны для ўласных патрэб. Сённяшні гаспадар лесу – гэта не лясун, а ляснічы і інспектар па ахове жывёльнага і расліннага свету. Заканадаўства патрабуе ад нас выканання правілаў пажарнай бяспекі і экалагічных норм. А народная традыцыя патрабавала выканання сакральных правілаў. Не свісцець, не крычаць, не лаяцца, не ламаць галіны без патрэбы, не заходзіць у лес пасля заходу сонца. Парушэнне дзяржаўнага закона сёння вядзе да штрафу, а парушэнне сакральнага закона мінулага вяло да таго, што чалавека вадзіў блуд або караў лясон. Парадаксальна, але мы вяртаемся да вытокаў. На працягу апошніх стагоддзяў філасофія чалавека змянілася. І мы прыходзім да разумення, што канцэпцыя гаспадара прыроды састарэлая. Глабальныя змены клімату і экалагічны крызіс паказалі. Лес – гэта самадастатковая жывая сістэма, суперарганізм і належыць ён самому сабе. Калі паслухаць усе гэтыя гісторыі разам, то яны дзіўна падобныя. Духі лесу, блуд, лясун, гаспадар лесу. Усе яны апісваюць насельнікаў лесу, якіх мы не ведаем і не бачым, але яны мацнейшыя за чалавека. І што цікава, сучасная навука ў нечым з гэтым пагаджаецца. Вядома, не ў тым сэнсе, што ў лесе жывуць лесуны ці духі памерлых, але ў тым, што лес гэта значна больш, чым проста набор дрэў. Ну, вось бачыш, а вось казалі, што гэтыя байкі вясковыя – это забабоны. Вось не забабоны, атрымліваецца, людзі без экалогіі адчувалі, што лес жыве нейкім сваім жыццём. Магчыма, проста спрабавалі апісаць гэта тымі словамі, якія мелі.
Сёння мы ведаем, што лес гэта складаная сістэма сувязяў паміж дрэвамі, жывёламі, грыбамі, глебай і вадой, што старыя лясы ўплываюць на мікраклімат, захоўваюць вуглярод і падтрымліваюць біразнастайнасць. А 100 гадоў таму для гэтага існавалі іншыя словы. Мне падаецца, гэтымі словамі людзі апісвалі адчуванні, якімі мне асабіста прасцей апераваць, што лес сам увесь час нагадвае, ён жыве па сваіх уласных правілах. Напрыклад, што адбываецца, калі знікае нейкая вёска? Туды вяртаецца лес. Што адбываецца з кінутым полем, туды таксама вяртаецца лес. Ён перажыве людзей, якія яго садзілі, і часта існуе даўжэй за цэлае пакаленне. І таму гэта гісторыі пра лешых, пра блуд, пра нябачных жыхароў лесу. І яны транслююць то, як трэба ставіцца да леса. Яго трэба паважаць і разглядаць як месца, якім ты не валодаеш. Атрымліваецца, што нашы продкі не ведалі слова экасістэма і таму казалі пра лесуна. А сёння мы выкарыстоўваем іншыя словы. Але і тыя, і другія апісваюць адну і тую ж рэч. Лес гэта не набор дрэваў, а арганізм, які жыве паводле сваіх законаў. Сёння, дзякуючы навуцы, генетыцы, малекулярнай біялогіі, лазернаму сканаванню і нейрасеткам, лес ужо не радовішча бярвенняў. Лясы ствараюць уласны мікраклімат, і ў старых лясах можна сустрэць многія рэдкія віды імхоў, лішайнікаў і грыбоў, якія не могуць жыць у маладых лесапасадках. Для многіх жукоў, дзятлаў, соняў і іншых лясных жывёл жыццёва неабходныя старыя дрэвы з дупламі або мёртвая драўніна, якую ў гаспадарчых лясах часта прыбіраюць. Нябачная нам частка сувязі ў лесе літаральна схаваная пад зямлёй. Дрэвы ў лесе не канкуруюць адно з адным насмерць, а злучаны ў адзіную сетку з дапамогай нітак грыбніцы, міцэліум грыбоў, баравікоў, падбярозавікаў, маслякоў, рыжыкаў і многіх сыраежак. Праз гэтыя падземныя сеткі пераносіцца пажыўнае рэчыва, а самі грыбныя сістэмы дапамагаюць лясам назапашваць вуглярод і пераносіць засухі ды іншыя кліматычныя стрэсы. Навукоўцы даказалі, што дрэвы актыўна камунікуюць з дапамогай лятучых арганічных злучэнняў, фітанцыдаў і эфірных алеяў. Лес здольны літаральна зваць на дапамогу драпежнікаў. Дрэва выдзяляе ў паветра асаблівы хімічны кактэйль, калі вусені пачынаюць грызці лісце. Лес сам стварае надвор'е і прыцягвае дождж. Старажытны дыялог нашых продкаў з сіламі прыроды працягваецца і па сёння. Я, дарэчы, калісьці любіла фоткаць карчі, падобныя да лесуна. Мне таксама падабаецца, калі гуляеш па лесу і бачыш штосьці такое цікавае і думаеш, а на што гэта падобна, ці на не ведаю, на нейкую істоту. І мне як асабіста вельмі рада, калі навукоўцы знаходзяць доказы, што лес гэта адзіны арганізм, вось тыпу як вялізныя грыбныя мікарызы праз усю яго плошчу. А я казала ў мінулых выпусках, што ўсё гэта не проста так. Але прыкра, што лес ад нас усё далей, і мы ўсё больш проста жывем у сваіх гарадах. А вы часта бываеце ў лесе? Раскажыце нам. Будзем чакаць. Калі вы хочаце падзякаваць стваральнікам і зрабіць свой унёсак у выхад наступных частак, вы можаце аформіць падпіску на Patreon. Усе спасылкі мы пакінулі ў апісанні да гэтага выпуска. Падпісвайцеся на платформу, стаўце падабайкі і да сустрэчы ў эфіры. Як заўсёды, беражыце сябе. Да сустрэчы ў наступным выпуску.